Для многих белорусских спортсменов заплывы у брэсцкім палацы водных видов спорту апошняя магчымасць трапіць на алімпійскія гульні ў Бразілію. Гэта пацвердзіў і першы дзень турніру. Плаўцы показалі высокія вынікі. Галоўны тренер зборнай Беларусі азначае, што ўжо пасля брэсцкага старту ён амаль поўнасцю зможа вызначыць склад каманды, якая паедзе прадстаўляць краіну на Олимпиаде. По итогам чемпионата республики будет сформирован состав национальной команды для участия в чемпионате Европы, который будет в Лондоне с 16 по 22 мая. И 90% будет известна команда, которая будет участвовать на Олимпийских играх. Сярод галоўных фаварытаў турніру прызёр алімпійскіх гульняў, чэмпіёнка свету і Еўропы Александра Герасименя, чэмпіён і неаднаразовы прызёр чэмпіянатаў Еўропы Яўген Цуркін, а таксама прызёры чэмпіянатаў Еўропы Павел Санкович, Юлия Хитрая, Светлана Хохлова и іншыя. У нас есть некоторые дисциплины, в которых 3 человека выполнили норматив. Поэтому внутренняя борьба определит тех 2 пловцов, которые будут уступать на дистанциях, где у нас есть такая конкуренция. У першы дзень спаборніцтваў прайшло 13 фінальных заплываў. У 2 беларускіх спартсменаў атрымалася выканаць нарматыў на заваяванне пуцёўкі ў Рыо-де-Жанейра. Павел Санкович показал необходный час на дистанции 100 метров баттерфляем, Александре Герасименя на дистанции 100 метров вольным стилем. Спаборніцтвы завершатся 23 красавіка. Олег Завадский, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».